Вітаем вас! І працягваем добрую традыцыю нядзелю падводзіць разам вынікі культурнага тыдня. У студыі з вами Ганна Панцялеева і Дмітрый Карась. Самыя цікавыя падзеі ў культурным жыцці краіны толькі на тэлеканале сапраўдных каштоўнасцей. Сёння ў праграме. Акунемся ў атмасферу велікоднага праваслаўнага фестывалю «Радасць». Узгадаем мерапрыемствы, што зладзілі ў сталіцы да Дня яднання народаў Беларусі і Расіі. Завітаем на спектаклі, што прадставілі на сцэне Беларускага дзяржаўнага акадэмічнага музычнага тэатра расійскія калектывы ў межах тыдня рускай класікі. Павіншуем з юбілеем заслужаную артыстку краіны Валеру Арланаву. Пазнаёмімся з удзельнікамі міжнароднага конкурсу піяністаў Мінск 2026. Агучым палітру канцэртаў 41-га фестывалю музыкі «Мінская вясна». Завітаем на рэпетыцыю новай праграмы Беларускага дзяржаўнага акадэмічнага заслужанага харэаграфічнага ансамбля «Харошкі». І гэта не ўсе тэмы выпуску. Заставайцеся з намі. І пачнем праграму з віншаванняў. Сёння побач гучаць два важныя святы: каталіцкі Вялікдзень і праваслаўная Вербніца. Дзве падзеі розныя па традыцыі, але адзіныя па сваім сэнсе, па веры, надзеі, абнаўленні. Мы віншуем усіх і жадаем дабрабыту. Няхай гэты дзень прынясе ў кожны дом цяпло, узаемаразуменне і добрыя думкі. Напярэдадні Вялікадня час напаўняецца асаблівым святлом, ціхім, глыбокім, звернутым да душы. У гэтыя дні асабліва востра адчуваецца патрэба ў духоўнай апоры, ў слове, музыцы, ў сустрэчах, якія саграваюць і аб'ядноўваюць. Такую магчымасць прапануе праваслаўны велікодны фестываль «Радасць». Прастора, дзе вера і культура гучаць ва ўнісон. Тут праходзяць канцэрты, сустрэчы і выставы. Пра тое, як фестываль збірае людзей, напаўняе чаканне свята асаблівым сэнсам, у рэпартажы нашага карэспандэнта Алеся Мойскага. Надо мной гучаць званы, я свае заплюшчу вочы і пачну паціху крочыць да святла, што льюць яны на фестывале «Радасць». Давайте разам прагуляемся па выставе кірмашу ў межах форуму. Каб падрыхтавацца да Вялікадня, ўсё ёсць на кірмашы. Свечкі, абразы, рэдкія кнігі, сувеніры ручной працы, аўтарская кераміка, натуральная касметыка, якую вырабляюць у манастырах і розных гарадах Беларусі, Расіі, Грэцыі, Сербіі, Палестыны, Сірыі, адкуль прыехалі ўдзельнікі фестывалю. Юлія, раскажыце, што за уральскі камень, з якім вы працуеце, ствараеце вось гэтыя іконы? Наш камень традиционно уральский – это яшма, который в различных оттенках, от песочного до глубокого зеленого, коричневого. И, конечно же, к нашему традиционному камню, который мы очень любим, мы добавляем различные другие сочетания. И аметист, и малахит, и кварцы, и розовые, и сертолик. На самом деле камень очень богат. Его цвет мы подбираем вот такие природные, лаконичные, чтобы они не отвлекали от образа, чтобы образ оставался главный. Ну и хрусталь, конечно же. Хрусталь – это то, на что кладутся все наши оклады, украшения и создаются рисунки из камня. Для дзяцей падрыхтавана вялікая праграма на інтэрактыўнай пляцоўцы «Райскі сад», дзе можна ўбачыць іх кампазіцыі з пластыліну або саломкі, з якой можна самому навучыцца ствараць вырабы пад кіраўніцтвам вопытнага педагога. Мы сегодня делали сувениры из соломки. Пасхальные вот такие вот сувенирчики. Из такого замечательного материала, как солома, которую заготавливаем сразу в поле, обрабатываем, и получаются вот такие вот изделия. Кожны дзень на форуме можна паглядзець спектаклі лялечнага тэатра «Батлейка» Свята-Елісаветінскага манастыра. А таксама юныя наведвальнікі могуць прыняць удзел у майстар-класах. Сейчас вот они делают панно «Семейные традиции». Это не только идет работа руками, но и разговор, беседа с детьми о том, насколько важны семейные ценности. Они и делают руками, и рассказывают о семейных традициях, о том, что важно и любят в их семье. У межах форуму ладзіцца шмат музычных праграм і кінапаказаў. Адкрыў фестываль канцэрт «Дыханне вясны» вакальных калектываў Беларускага дзяржаўнага медыцынскага універсітэта. На пасхальном международном фестивале «Радость» впервые мы подготовили свою программу с двумя коллективами. Мы привезли духовную программу и песни советских композиторов. А вокальная группа «Кантары» подготовила современную музыку. Са светскай музыкі можна было пачуць творы Пахмутавай і Дунаеўскага, а з духоўнай прагучалі сачыненні Кабанова, Часнакова, а таксама на словы прападобнага Сілуана Афонскага. І да першых, і да другіх твораў цягнуцца сучасныя студэнты-медыкі. На протяжении вот уже 14 лет я занимаюсь и вокалом, и по совместительству я еще пианистка. А в будущем я вот на данный момент четвертый курс заканчиваю. Вижу себя в хирургической специальности, но при этом я понимаю, что помимо вот медицинского образования я продолжу обязательно музыкальную карьеру, не завершу на этом. Увесь час на фестывалі працуе экспазіцыя з фотаздымкамі і арыгінальнымі рэчамі царскай сям'і. Тут і відэлец з вензелем Мікалая II, якім ён працягваў карыстацца падчас ссылкі ў Екатеринбург, і абрус на святочны стол да 300годдзя дома Раманавых. Здесь вещи их быта, такие как посуда, столовые приборы, а также удивительные документы в виде концертных программ из Зимнего дворца, газетные вырезки, фотографии с личными настоящими автографами, банковские чеки, выписанные когда-то вот дяде Николая II во Франции выписан банковский чек. Все эти вещи были переданы нам для экспозиции удивительным человеком. Это минский врач, он же интереснейший коллекционер Игорь Котов. А таксама прадстаўлены куфар казака Семёна Гладкова з канвоя яго імператарскай вялікасці з ініцыяламі Александра II, яго жонкі Марыі і іншыя унікальныя рэчы. Іх можна ўбачыць і пасля фестывалю, а на гэтым культурным тыдні іх разгледзелі Алесь Мойскі, Андрэй Алексейчык і Вераніка Ткаченко. 30 гадоў саюзнай дзяржаве. Дзень яднання народаў Беларусі і Расіі адзначылі на гэтым тыдні. За час супрацоўніцтва краіны наладзілі сувязі не толькі ў палітычным і эканамічным жыцці, але і ў сферы навукі, медыцыны і культуры. З нагоды юбілейнай даты святочныя мерапрыемствы прайшлі ў Палацы Рэспублікі. Творчыя калектывы саюзных краін прадставілі яркую канцэртную праграму. Яшчэ за гадзіну да ўрачыстасцей у фае Палаца Рэспублікі пачалі збірацца прадстаўнікі міністэрстваў, духавенства і галоўныя СМІ краіны. Для гасцей мерапрыемства падрыхтавалі тэматычную фотавыставу, свайго роду летапіс станаўлення і развіцця саюзнай дзяржавы, якая ў нейкім сэнсе прыйшла на змену іншаму саюзу. И после того развала Советского Союза, наверное, нужно было для людей, для всех нас ну, иметь такую точку опоры. И мы ее нашли вот в создании такого интеграционного объединения. Что касается деятельности и за 30 лет, и сейчас, это, безусловно, акцент сделан на то, чтобы наши политики, опять же, во всех сферах, прежде всего в экономике, они не расходились, а сближались. Актыўна вядзецца праца і па расшырэнні культурнага ўзаемадзеяння паміж народамі. Побач з праектамі, якія паспяхова рэалізуюцца на працягу 30годдзя, з'яўляюцца перспектыўныя новыя. Паступальны рух ідзе ва ўсіх напрамках, ад музычнага мастацтва да тэатра і кіно. Па-ранейшаму шмат увагі надаецца агульнай гістарычнай памяці. В этом году мы завершаем проект союзного государства по реконструкции объектов Брестской крепости. Это действительно даже очень важно. Это все наглядно, это все сразу видят посетители комплекса, что было сделано, кто-то вспомнит, в каком состоянии это находилось и насколько это выглядит хорошо сейчас. У павільёне бібліятэка саюзнай дзяржавы перыёдыка і мастацкая літаратура. А за шклом вітрын значкі і маркі, прысвечаныя юбілейным датам аб'яднання за мінулыя гады. Усё гэта да свята сабралі ў экспазіцыю супрацоўнікі Нацыянальнай бібліятэкі Беларусі. Мы здесь представляем фонд Национальной библиотеки, в который сейчас поступают книги, которые издаются под эгидой представительства союзного государства. Падчас урачыстага мерапрыемства на сцэне Палаца Рэспублікі віншаванне ад прэзідэнтаў абедзвюх краін прагучалі ў выступленнях намесніка прэм'ер-міністра Беларусі Наталлі Пяткевіч і надзвычайнага і паўнамоцнага пасла Расіі ў Беларусі Барыса Грызлова. Адкрываць канцэртную праграму «Сіла зямлі. Сувязь народаў» даручылі міжнароднай творчай калабарацыі. За 2 недели, когда было предложено мне написать прологовую композицию, уже шла речь о том, что будут приглашены к нам волгоградский коллектив. И задумывалась эта песня, да, масштабный, большой номер, вокально-хореографическая композиция, очень достаточно сложная. Я ее называю 3D, потому что у нас ребята танцуют не только налево-направо, но многоэтажность, то есть наша вежа, наша крепость. Дзяржаўны ансамбль расійскага казацтва таксама прадставіў гледачу папуры народных песень. А дзяржаўны акадэмічны ансамбль танца паказаў, як беларусы танчаць лянок. У адно тэматычнае цэлае творчыя нумары аб'ядналі пранікнёныя тэатральныя імпрэзы ў выкананні акцёраў тэатра студыі кінаакцёра і новага драматычнага тэатра. Пусть ярость благородная вскипает, как волна. Идет война народная, священная война. Мерапрыемствы, прысвечаныя дню яднання народаў, сёлета выйшлі за сцены палаца рэспублікі. У гонар свята ў сталічным музеі Янкі Купалы адкрылася сумесная з маскоўскім дзяржаўным музеем Сергея Ясеніна экспазіцыя «Святая песня родных межаў». Мы представили живописную купалиану. Это образцы художественной коллекции нашей богатой, где художники отразили купаловские места. Это наши филиалы, к примеру, Ехимовщина или Вязанка, либо это работы, в которых художники обратились к творчеству народного поэта. И мы представили оригиналы рукописей. Музей Ясеніна не ўпершыню прывозіць свае экспанаты ў Мінск. Трэці па ліку сумесны выставачны праект сабраў рукапісы класіка рускай літаратуры, зборнікі твораў і копіі унікальных здымкаў фотамастака Виктора Молчанова. В 50-х годах прошлого столетия он много снимал пейзажных зарисовок на родине поэта, в том числе в селе Константинове и Спас-Клепиках, где он обучался в церковно-приходской школе. Это жемчужина наших фондов, мы очень любим эти фотографии, поэтому привезли их сюда. Паэты хадзілі па вуліцах Петербурга прыблізна ў адзін час, але так і не спаткаліся. Затое іх сустрэча адбылася праз стагоддзе ў экспазіцыйнай зале Дзяржаўнага літаратурнага музея Янкі Купалы. Тыдзень рускай класікі, прысвечаны дню яднання народаў Беларусі і Расіі, прапанавалі на гэтым культурным тыдні ў Беларускім дзяржаўным акадэмічным музычным тэатры. Тэатральны марафон працягнецца да 6 красавіка. На працягу 17 гадоў культурную установу звязвае сяброўства з тэатрамі Расійскай Федэрацыі. За час супрацоўніцтва былі рэалізаваны абменныя гастролі і фестывалі. Гэтым разам у афішы пастаноўкі 5 расійскіх тэатраў. Сярод іх Ніжагародскі дзяржаўны акадэмічны тэатр драмы імя Горкага. Калектыў прывёз у Мінск спектакль «Зойкіна кватэра». Сам Міхаіл Булгакаў жанр п'есы вызначыў як трагічную буфанаду. Дзеянне ў пастаноўцы развіваецца нечакана і захапляльна, ад незвычайнага да смешнага, ад смешнага до страшного. Идея возникла, не возобновить ли, не омолодить ли этот спектакль. И режиссер Александр Марин с удовольствием откликнулся на это его любимый автор. И мы вот создали в молодом составе, нам несколько человек работают из старого состава, но играют совершенно другие роли. На базе Рэспубліканскага тэатра беларускай драматургіі стартаваў трэці этап міжнароднай тэатральнай акустычнай школы для краін СНД і Грузіі. Гэта творчая ініцыятыва Міжнароднай канфедэрацыі тэатральных саюзаў пры падтрымцы Міждзяржаўнага фонду гуманітарнага супрацоўніцтва дзяржаў-удзельніц СНД. Беларусь стала третьей страной международной акустической театральной школы. Первой страной была Армения, 2024 год, 2025 год это был Казахстан в Астане и третья Беларусь. Цягам тыдня рэжысёры, харэографы, драматургі і акцёры з Беларусі, Малдовы, Расіі, Таджикістана і Туркменістана ладзілі майстар-класы і практычныя рэпетыцыі трэнінгі. Вынікам сатворчасці стане пастаноўка на тэму назірання за птушкамі, якую пакажуць заўтра. Когда говорим о птице, мы все понимаем, что есть у каждой птицы свой голос, да, и нам не важно, мы не можем расшифровать его буквально, но можем почувствовать что-то. Так и театр. Настоящий театр доступен, мне кажется, без знания языка. За яе пераўвасабленнямі глядач кожны раз назірае з захапленнем. Яна можа сыграць і моцную жанчыну, якая плача каля акна, і прастушку, і падступную спакусніцу. Ёй падуладна ўсё. Сёння прымае віншаванне з юбілеем адна з найпрыгажэйшых актрыс тэатра і кіно, заслужаная артыстка Рэспублікі Беларусь Валерыя Арланова. Шмат гадоў паспяхова і з вялікім задавальненнем яна працуе ў тэатры студыі кінаакцёра. Палітра спектакляў і кінафільмаў, якія яна ўпрыгожыла сабой, уражвае. Пра самарэалізацыю прафесіі, а таксама ўменне ва ўсім знаходзіць гармонію у наступнай размове. Валерия, приветствуем вас и поздравляем с юбилеем. Спасибо. Вы оставляете Ощущение уверенной в себе актрисы и имеющей и отстаивающей свое видение. А всегда ли вы удобны для всех режиссеров? Всегда ли находите общий язык? Нахожу. Но я, наверное, не очень удобная актриса. Может быть, это чисто овновское. То, что я действительно имею свое мнение, у меня есть какое-то свое видение, но часто потом оказывается, если режиссер хороший очень, то оказывается, что он был прав все-таки. Мечта стать психологом и гимнасткой, пение, цирковая студия и тир. А вот все-таки как вы пришли к актерству? Да, я была одной из лучших стрелков школы. Я занималась в цирковой студии. Мечтала быть великой гимнасткой. В 8 классе гимнастки поменялись на артисток резко. И у меня над фортепиано висели сразу портреты гимнасток, а потом точно такой же коллаж был сделан из артистов. Представляли себя уже вот в роли? Например, смотрите фильм и говорите, вот, а я бы сыграла лучше. Нет. Даже нет? Нет. Нет, ну была история в детстве, когда я была совсем маленькая, когда я смотрела с Анной Каменковой картину «Девочка ищет отца». Вот там я себя очень четко, сидя под столом книгой, представляла в роли главной героини. Мне очень хотелось играть в сказках Нечаева, я по возрасту подходила, но поскольку я жила не в Минске, то меня даже на пробы родители не могли привести. Хотя меня в 1976 году уже приглашали на киностудию «Беларусь-фильм». Я приехала к своей тете в гости в Минск, и там пришел Дед Мороз. Наверное, он был из киностудии, как я понимаю, какой-то актер. И я там стихи читала, пела, танцевала, и мне сказали, нам такие девочки нужны, приводите. Вы одна из красивейших белорусских актрис. С самого начала не опасались, что режиссеры будут больше смотреть на вашу внешность, нежели на талант? Я не считала себя красивой, поэтому я особенно, как говорится, если по-простому сказать, не заморачивалась. Но все же, когда газета «Советская Белоруссия» назвала вас одной из красивейших актрис, было приятно? Это было очень приятно. Да, я была там что-то киноактрисой года. В 2001 году я вспомнила, да. Но для меня это было, честно сказать, вот эти все, так сказать, обзывания меня, для меня были удивительны. Я, наверное, через глаза других людей открывала себя, скажем так. Знаю, что вы, как истинный профессионал, выходите на сцену и снимаетесь в кино даже с температурой. Вот когда по-настоящему ощутили, что актерство – это профессия жертвенная? С самого начала я понимала, куда я иду. Но она бывает иногда жертвенная до такой степени, что ты думаешь, что как бы тебе вообще не надо этим заниматься. Хочется, конечно, жить нормальную, гармоничную жизнь. Но жизнь же тоже еще гораздо более жертвенная. Ну, поэтому это такое сочетание, переплетение профессии и жизни. Играть приходится не всегда близких по духу героев. Но часто наоборот. Мне дают роль, я ее начинаю играть. И я сразу начинаю искать, что в героине есть от меня, от Леры, а что есть далекое от меня. Я вот всегда стараюсь найти вот эти края. Вот я, а вот совсем не я. И я ищу у героини какие-то черты, что-то в себе усиливаю, что-то убираю. То есть все равно я себя конструирую роль. Или где-то из наблюдений. Вот сейчас играла в кино роль. Я режиссеру сразу сказала на пробах, что это вообще мне роль не подходит даже. И не мое. На утро меня уже утвердили одну из первых. Роль, с которой ассоциируется Валерия Арланова. Большинство людей меня узнает по «Поводырю», картине Александра Ефремова. Это 2001 год. Вот это моя, можно сказать, первая такая большая главная роль. Да, у людей ассоциация Лера Поводырь. Вам не интересны лирические героини и близкие образы не нашего времени. Играете мужчины, азартно беретесь за особ маргинальных. Какие совершенно не близкие характером вам персонажи ваша гордость? Вы знаете, вот тоже сейчас пришла на площадку, я понимаю, что мне нужно играть в бильярд, быть пьющей, драться, сыграть сумасшедшую. И я думаю, мне приходится делать то, что я... Ну, я никогда бы, я не делала бы этого в жизни. Читаю другой сценарий. Там мне, значит, должна мышь пробежаться по плечу, я должна завизжать, там должны вокруг меня бегать собаки, я должна визжать. То есть я попадаю все время в ситуации дискомфорта для себя. Поэтому они все немножко на сопротивлении. Это все, ну, то, что не я. И такого много. 30 лет служения театру-студии киноактера. Вот как, проработав до этого с разными коллективами, вы поняли, что это вот ваш родной коллектив? Сразу поняла, сразу. И я, наверное, долго искала. И я не могу сказать, что я долго проработала с другими коллективами. Я все-таки по молодости понимала, не мое. И я уходила. Мне все время говорили: «Дура, ты куда идешь? Ты идешь в никуда». И я так делала много раз. Я уходила в никуда. И я все-таки нашла это свое место. И я пришла и сразу почувствовала себя как дома. Точно так же я почувствовала себя дома, когда я поступила в театральный институт. И вы знаете, вот для себя сейчас делаю такой вывод. Наверное, самое главное в любой профессии, наверное, ну, в актерской в частности, умение играть в долгую. То есть вот эти 30 лет стабильно показывать какой-то нормальный результат, стабильно быть в какой-то форме, быть, играть, существовать. Это самое трудное, наверное, и все же самое ценное и самое определяющее человека как профессионала. Магію жыцця Маі Плісецкай паказалі праз мову танца. Канцэрт прысвячэння да стагоддзя балерыны зладзілі на гэтым тыдні ў Беларускай дзяржаўнай харэаграфічнай гімназіі каледжы. Творчую біяграфію легенды ўвасобілі на сцэне навучэнцы гімназіі каледжа і салісты класічнага балета Дзяржаўнага музычнага тэатра. Праграма раскрыла гісторыю знакавых партый і лёсавызначальных сустрэч Маі Михайловны. От классики до модерна – это то, что любила Майя Плисецкая в своих экспериментах с Морисом Бежаром, либо с Альберто Алонсо в поиске своей Кармен, но и очень много классики. Поэтому здесь мы постарались соблюдать такой баланс, чтобы мы балансировали и показали все грани танца. Шлягеры на ўсе часы гучалі на гэтым тыдні на сцэне Цэнтральнага дома афіцэраў. Нацыянальны акадэмічны канцэртны аркестр Беларусі імя Міхаіла Фінберга запрасіў меламанаў на ўжо традыцыйны мастацкі праект, прысвечаны папулярнай музыцы савецкага перыяду. Адкрыла фестываль эстрадна-песенная праграма «Размова са шчасцем», прымеркаваная да стагоддзя легендарнага кампазітара, народнага артыста Расіі Аляксандра Зацэпіна. Публіцы прапанавалі сапраўднае музычнае падарожжа ў залатую эпоху савецкага кінематографа. Ну, есть фильмы «Кавказская пленница», «Иван Васильевич меняет профессию», «31 июня», «Приключения Веснухина» и многие другие фильмы. Все скомпоновано именно по фильму, тематика фильмов, потому что, как правило, в фильме есть ли тема, которая проходит во всех песнях. Она трансформируется, но тем не менее остается. Поэтому, конечно, когда слушаешь подряд эти песни, ты понимаешь, что они объединены одной темой. Сустрэча розных школ, традыцый і творчых поглядаў. Беларуская дзяржаўная філармонія на гэтым тыдні сустракала ўдзельнікаў міжнароднага конкурсу піяністаў. Музычнае спаборніцтва аб'яднала маладых музыкантаў з 9 краін. Да 10 красавіка прафесійнае журы на чале з народным артыстам Беларусі Ігарам Алоўнікавым будзе выбіраць лепшых. Фінал пройдзе ў суправаджэнні Дзяржаўнага акадэмічнага сімфанічнага аркестра Рэспублікі Беларусь. Пазнаёмілася з удзельнікамі конкурсу і пачула, як гучыць будучыня фартэпіяннага мастацтва, наша карэспандэнт Лізавета Лапіна. Свята фартэпіяннай музыкі разгарнулася ў гэтыя дні ў Мінску. Сольныя праграмы і шэдэўры кампазітараў. Усе творы патрабуюць ад выканаўцаў плённай падрыхтоўкі, высокага ўзроўню майстэрства і адчування настрою музыкі. Музычнае спаборніцтва ўжо на працягу 3 дзесяцігоддзяў аб'ядноўвае творчыя імкненні маладых выканаўцаў розных краін. Першы конкурс, ля вытокаў якога стаяў народны артыст Беларусі Ігар Алоўнікаў, аб'яднаў 82 удзельнікі з 12 краін свету і стаў адным з найбольш значных творчых спаборніцтваў Беларусі. Именно тогда победителем стал наш пианист, кстати, вот ученик Юрия Николаевича Гедюка, это был Андрей Сикорский, интересный пианист, он часто играет здесь в филармонии с оркестром. Вот именно тогда было решено как-то развивать этот конкурс, и мы получили поддержку Министерства культуры нашего государства. В общем-то, эта поддержка была очень щедрой, достаточно. З таго часу галоўнымі пляцоўкамі правядзення конкурсу сталі Беларуская дзяржаўная акадэмія музыкі і Беларуская дзяржаўная філармонія, дзе праходзілі праслухоўванні, адбываліся канцэрты ў межах міжнароднага праекта і ладзілася цырымонія ўзнагароджання пераможцаў. У гэтым годзе асноўныя мерапрыемствы праходзяць на сцэне філармоніі, дзе дэманструюць свой талент 56 піяністаў. Они получают возможность познакомиться с нашим лучшим музыкальным наследием и попробовать себя, а может, мы для себя даже увидим какие-то новые прочтения тех или иных знакомых нам композиций, произведений и прочее. Это тоже действительно достаточно важно. Сам конкурс складаецца з некалькіх важных этапаў, па выніках якіх вызначаецца пераможца музычнага спаборніцтва. На каждом из туров каждый участник должен исполнить какие-то определенные произведения. Допустим, первый тур – это произведение классической эпохи, а также это 2 виртуозных этюда и произведение белорусского автора. А на втором туре программа свободная, то есть каждый может исполнить, что ему близко. Это и миниатюрные произведения, и крупные формы. Третий тур – это обязательно исполнение концерта с оркестром. Усім піяністам прапануецца спіс музычных твораў, якія яны могуць абраць для выканання ці ўзяць за аснову для пошуку іншых кампазіцый. Очень интересно наличие белорусской музыки. И, кстати, это вызвало очень большой интерес у наших студентов, потому что мы не знали, я честно вам скажу, это не то, что, ну, как бы у нас идет в обиходе наших учебных планов, но они порылись и так много нашли хорошей, яркой, интересной музыки. Па традыцыі для ацэньвання канкурсантаў было запрошана прафесійнае журы, сярод якіх прафесары, заслужаныя і народныя артысты з Беларусі, Расіі, Казахстана і Узбекістана. Безумоўна, для кожнага сябры журы важна пабачыць майстэрства, віртуознае выкананне кампазіцый, валоданне музычнымі тэхнікамі і наяўнасць уласнага стылю. Але не меншую ролю іграе і першае ўражанне, якое будуецца на паводзінах, знешнім выглядзе і эмоцыях маладых выканаўцаў. Самое главное у конкурсантов вот, зацепить слушателя. Это потом мы можем сравнивать, где-то что-то кому-то удалась подробность такая, кому-то не удалась. Но самое главное, чтобы заставить слушать, потому что мы музыку, мы не пресыщены музыкой все профессора, и поэтому если что-то такое появляется, всегда вызывает живой интерес и отклик. Першым на ўрачыстым адкрыцці конкурсу майстар-клас па ігры на раялі прадэманстраваў загадчык кафедры спецыяльнага фартэпіяна Беларускай дзяржаўнай акадэміі музыкі Уладзімір Дулаў. Разам з дзяржаўным акадэмічным сімфанічным аркестрам майстар выканаў канцэрт нумар 5 мі бемоль мажор для фартэпіяна з аркестрам Людвіга ван Бетховена. На працягу ўсяго конкурснага перыяду удзельнікі маюць магчымасць не толькі прадставіць арыгінальнае выкананне сусветна вядомых музычных твораў, але і набыць новыя навыкі і веды. Что данный конкурс пианистов значит для вас? Конкурс – это всегда шаг наверх, то есть это шаг, это возможность усовершенствоваться, это редкий шанс и очень ценный шанс показать себя и публике, и высокоуважаемому жюри. И это возможность для любого пианиста получить работу, получить то, о чем он, в принципе, мечтает в жизни. Міжнародны конкурс піяністаў стаў сапраўдным музычным брэндам Беларусі, праз які раскрываюцца новыя імёны і дэманструецца талент сучасных маладых піяністаў. Кожны мае мэту перамагчы і выступіць на вялікім канцэрце лаўрэатаў. Завітаюць на яго, як і на мерапрыемствы конкурсу на гэтым культурным тыдні, Лізавета Лапіна і Вераніка Ткаченка. І яшчэ больш музыкі, прэм'ер і сустрэч з выбітнымі музыкантамі. Беларуская дзяржаўная філармонія на наступным тыдні будзе сустракаць мінскую вясну. 41-ы фестываль музыкі пройдзе пад знакам 30-годдзя спецыяльнага фонду прэзідэнта Рэспублікі Беларусь па падтрымцы таленавітай моладзі. Распачне яго 10 красавіка гала-канцэрт пераможцаў і лаўрэатаў міжнароднага конкурсу піяністаў «Мінск-2026» у суправаджэнні Дзяржаўнага акадэмічнага сімфанічнага аркестра Рэспублікі Беларусь пад кіраўніцтвам Александра Анісімова. Белтэлерадыёкампанія правядзе здымкі канцэрта, а тэлеверсію пасля можна будзе ўбачыць на тэлеканале «Беларусь-3». Пра палітру выступленняў юных музыкантаў, праграмы прысвячэння сёлетнім юбілярам, а таксама прэм'еры мінскай вясны 2026 у наступнай размове. Юрий Николаевич, здравствуйте. Финал, гала-концерт лауреатов 7-го международного конкурса пианистов станет открытием 41-й Минской музыкальной весны. Это задаст какой-то общий тон и настроение всему проекту? С одной стороны, да, потому что весна будет предоставлена талантливым молодым музыкантам, стипендиатам и лауреатам фонда президента по поддержке творческой молодежи. В наших коллективах, симфонических, камерных, хоровых коллективов, филармонии, солистов работает очень много творческой молодежи. И именно они главную ношу, материал профессиональный Минской весны возьмут на себя. И это будут очень интересные концерты, разножанровые. А в каких коллаборациях уже со статусными коллективами мы услышим молодежь? Здесь есть и симфонические концерты, программы. 3 вечера с камерным оркестром с Евгением Бушковым. Мы послушаем замечательные сочинения белорусских авторов в исполнении классика авангарда. Бываем на авторском вечере Елены Атрашкевич. Здесь будет участвовать и симфонический оркестр, и хоровая капелла имени Ширмы под руководством Ольги Янум. И Александр Михайлович Анисимов тоже примет участие в этом концерте. Также мы не забудем и День Победы, где будут звучать в симфоническом оркестре песни военных лет с молодыми певцами, которых приглашает симфонический оркестр Александр Анисимов как главный дирижер. Мы послушаем в исполнении молодых певцов и молодых музыкантов оперетту Иоганна Штрауса «Летучая мышь» в закрытии Минской весны. Это будет тоже творчество молодежи, подарок фестивалю Академического симфонического оркестра Беларуси. Мы услышим ряд молодых музыкантов в камерных вечерах. В частности, в Москве состоялся в конце 1925 года конкурс имени Танеева, 8-й. И среди них есть лауреаты и белорусы, представители нашей национальной оперы. Это скрипачка Забышная и Константин Артем из колледжа при Академии музыки, пианист. Вот они получили 4-ю премию, а также приедет первая премия конкурса Танеева. Удивительное трио «Ноа» называется. Представители 3 стран, воспитанники Московской консерватории. Это представитель Японии Сигано, представители Азербайджана виолончелистка и российская скрипачка Пахмутова. И это трио будет также гостем нашего фестиваля. Юрий Николаевич, какие проекты в этом году посвящены вашему любимому инструменту фортепиано? Мы увидим по программе, что там есть и трио, есть и квартеты, есть проекты с камерным оркестром, есть проект Екатерины Мещанчук с молодыми талантами, стипендиатами фонда президента по поддержке талантливой молодежи. Есть замечательный проект оркестра «Сонорус», который именно посвящен 30-летию фонда поддержки творческой молодежи. И мы увидим новые имена молодых музыкантов, наших белорусов, которые участвуют в разных совершенно творческих коллективах республики. Какие программы посвящены 30-летию президентского фонда по поддержке талантливой молодежи? Можно говорить очень подробно о каждой программе, потому что там есть свои нюансы. Например, 6 бранденбургских концертов Баха. Исполнители наши молодые музыканты симфонического оркестра. Это проект Государственного академического симфонического оркестра именно с творческой молодежью. Например, «Путь к Моцарту» с камерным хором государственным и руководителем Натальей Михайловой. Также интересно, и меня натолкнуло на мысль, почему мы весь фестиваль не можем назвать именно в честь фонда поддержки, который действительно поддержал удивительное количество замечательных белорусских молодых музыкантов, которые украшают творческие коллективы и Белорусской государственной филармонии, Национального театра, оперы и музыкальные коллективы буквально все, не только столичные, но и Республики Беларусь. У інтэр'ерах Дзяржаўнага літаратурна-мемарыяльнага музея Якуба Коласа пасяліліся матылькі. На гэтым тыдні там разгарнулася выстава аўтарскіх работ Ірыны Сазановіч. Удзельніца міжнародных лялечных конкурсаў працуе ў гэтай сферы 16 гадоў. Па адукацыі яна псіхолаг. У новай экспазіцыі стваральніца паказала вынікі навучання ў працы з халодным фарфорам, з якога зроблены крылы ў матылькоў. Я решила, поскольку время выставки всегда совпадает на весну, на время пробуждения природы от зимней спячки, мотыльки, бабочки – это такая самая прекрасная тема, роскошная, которая, может быть, даже кого-то на что-то тоже прекрасное и приятное вдохновит и как-то дополнительно улыбнет людей. Вясна ў народнай традыцыі — гэта не проста змена пары года, а цэлы свет абрадаў і сімвалаў. У танцы гэтыя старажытныя сэнсы ажываюць асабліва ярка праз рух, рытм і вобраз. Новая тэатралізаваная праграма харэаграфічнага ансамбля «Харошкі» звяртаецца да вясновых абрадавых свят. Тут мінулае сустракаецца з сучаснасцю, а традыцыя працягвае жыць у пластыцы і музыцы. Пра тое, як нараджаецца гэты танцавальны дыялог, даведалася наша карэспандэнт Алеся Давідович. «Харошкі» рыхтуюць не толькі танцы залатого фонду, але і новыя нумары. Для тэатралізаванай праграмы пра абуджэнне прыроды вясной можна будзе пачуць і аўтэнтычныя інструменты. Прапануем зазірнуць на харэаграфічную рэпетыцыю. Калектыў, якому ўжо больш за паўстагоддзя, працягвае радаваць і здзіўляць аматараў народных танцаў і музыкі. Не будзем раскрываць усе таямніцы будучага канцэрта, але з некаторымі кампазіцыямі пазнаёмім. Мы всегда стараемся что-то интересненькое, что-то новенькое привнести в каждый сольный концерт, поэтому здесь будут небольшие премьеры вокальные. В этот раз мы хотим попробовать сделать эксперимент, поскольку мы вот уже поставили новую программу, у нас есть Масленка, обряды, обычаи, которые существовали в разных регионах Беларуси, не только как-то локально, и соединить с программой, которая уже есть в постановке Валентины Ивановны Гаевой, нашего основателя, «Весна». Ансамбль пакажа і кампазіцыю, якая аднаўляе адзін з самых вядомых славянскіх абрадаў — гуканне вясны. Артысты падрыхтавалі сучаснае прачытанне, але прытым яно не губляе сувязі з фальклорам. Танцуюць у гэтым нумары толькі дзяўчыны. Этот номер, он очень одухотворенный, он очень воодушевляет. В самом номере непосредственно очень много круговых движений, да, мы зазываем именно весну. Мы вызываем дождь, чтобы он пролился на землю и начали прорастать первые росточки, первая красота, которая появляется. И в номере очень много именно барабанов, очень четких движений ногами мы приминаем землю, да, пытаемся ее разбудить именно в этом номере. Вы знаете, очень часто, когда мы работаем в этом зале, номер «Гуканье весны», появляется солнце, как и сейчас. Мовай харэаграфіі ў праграме «Вясна ў Купалаўскім» апяваецца прыгажосць прыроды, грацыя і хараство славянскай жанчыны. Расліны, птушкі, людзі славяць цудоўную пару года, адчуваюць унутраны ўздым, прыліў сіл і энергіі. Усё гэта адлюстравана ў рухах артыстаў, музыцы і спевах. Танцы, они такие более легкие, воздушные по сравнению с зимней программой. И мне нравится, что эти танцы, они вот с сцены смотрятся очень красиво, гармонично в легких таких красивых платьях, костюмах. То есть мы снимаем наши платки, вот эти все большие юбки. Канцэртная праграма «Вясна ў Купалаўскім» абяцае быць яркай, эмацыйна багатай, напоўненай разнастайнымі фарбамі і непаўторнымі мастацкімі вобразамі, бо яна прысвечана самай жыццесцвярджальнай пары года. Гледачоў чакаюць не толькі лірычныя, поўныя пяшчоты кампазіцыі, але і дынамічныя нумары, нават камічныя. Напрыклад, у нумары «Валачобнікі». Мы вторая деревня, мы уже нагулялись, так сказать, и я несу забор со своим другом. Мы его несем, там пихаем первую деревню, начинаю через забор перепрыгивать в этом номере, я на нем сплю. И есть момент, где наш артист балета Андрей Макарук, он через него так хочет как бы перепрыгнуть, но мы резко поднимаем забор. Вот. Галоўнай задачай артысты калектыву лічаць папулярызацыю фальклору, беларускай народнай культуры, для таго, каб сувязь пакаленняў не гублялася. Это не просто какой-то коллектив, это не просто танцы, это не просто музыка. Для меня это коллектив большого профессионализма, актерского мастерства, потрясающей музыки красивой, ярких костюмов, потрясающие незабываемые образы, которые представляют наш белорусский народ. И вот поэтому я и выбрал этот коллектив, потому что здесь сохраняется культура нашей Беларуси. Канцэрт асаблівай мовай танца, зразумелай ва ўсе часы ва ўсіх краінах свету, пакажа, якая яна, сапраўдная беларуская вясна. Зазірнулі ў закуліссе ансамбля на гэтым культурным тыдні Алеся Давідовіч і Валерый Казанкоў. Мы рады былі пазнаёміць вас з самымі актуальнымі юбілеямі, спектаклямі і выставамі гэтага культурнага тыдня. Мы паспрабавалі не толькі расказаць пра іх, але і паразважаць над гісторыяй і сучасным лёсам мастацтва. Далучайцеся да нас праз тыдзень у гэты ж самы час, а мы пазнаёмім вас з новымі героямі і падзеямі культурнага тыдня. Да сустрэчы з сапраўднымі каштоўнасцямі.